Бачиш, Єзус канає, больш немає сила, кров святая стякає з надарваних жилах. О, злые люди, что вы наробили, своего вы Пана грехами забили. О, злые люди, что вы наробили, своего вы Пана грехами забили. В очі кров заливає, як заслона дима. Божа Ойча, приймай же Духа єдиного Сина. О, злые люди, что вы наробили, своего вы Пана грехами забили. О, злые люди, что вы наробили, своего вы Пана грехами забили. У ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Амен. Супокой з вами. И с Духом Твоим. Змилуйся надо мною, Пане, бо я в уціску. Вызвали мяне з рук ворагаў маіх і ганіцеляў. Пане, не дай мне асароміцца, бо я клічу Цябе. Такімі прыгожымі словамі касцёл пачынае святую імшу, якую складаем на хвалу Пана Езуса, замучанага і распятага, і служым Богу ўжо ў пятніцу 5-го тыдня Вялікага посту. А для нас усіх гэта другі дзень великапостных рэкалекцый, калі асаблівым чынам неба адкрытае над гэтым касцёлам. І кожны з нас можа з гэтага адкрытага неба убачыць промні святла Божага, якое падае прама на нашыя душы, прама ў нашыя сэрцы, і асвятляе нас, і дазваляе глыбока заглянуць у самыя глыбіні, у самыя закуткі нашай людской прыроды і ўсё там убачыць, што там ёсць. Паглядзець на сябе, як быццам бы Божымі вачамі. Аглядзець сябе без страху. Бог нас асвятляе не для таго, каб нас заўстыдзіць ці запалохаць, ці зрабіць нам брыдка, не для гэтага. Але каб мы станавіліся святымі, угоднымі Яму, мілымі Яго сэрцу, каб мы раслі над сабою, каб змяняліся, каб шукалі і знаходзілі светлы, добры шлях у нашым жыцці. І падчас гэтай концэлебраванай святой імшы адзін са святароў моліцца за святой памяці памерлага Юзафа Недзельскага, успамінаючы яго ў 30-м дні пасля яго смерці і пахавання, а другі святар моліцца
за святой памяці памерлага Эдуарда Балінскага, успамінаючы яго у 18-ю гадавіну пасля яго адыходу да Пана. Просім Бога аб вечным супакоі для гэтых душ. Каб мы маглі годна і з чыстым сэрцам складаць Пану Богу гэтую найсвяцейшую ахвяру, на самым пачатку пакаемся перад ім у нашых людскіх слабасцях. Спавядаюся Богу Всемагутнаму і вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Моя віна, моя віна, моя вельмі вялікая віна. Таму прашу найсвяцейшую заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, памаліцца за мяне да Пана Бога нашага. Няхай змілуецца над намі Бог усемагутны і, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Амен. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Молимся. Просим Тебе, Пане, отпусти провины Твоему народу, каб мы были вызволеныя з грахоўных путаў, у якія трапілі праз нашую слабасць, праз Пана нашага, Езуса Христа, Твайго Сына, які з Табою жывей валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе вякі вечныя. Чытанне кнігі прарока Ераміі. Я чуў пагалоскі многіх, страх навокал, выкрыйце, і мы выкрыем яго. Усе, што былі ў згодзе са мною, чакаюць падзення майго. Можа, удасца, яны кажуць, падмануць яго, тады пераможам яго і адпомсцім яму. Але Пан са мною, як магутны волат, таму ганіцелі мае спатыкнуцца і скарацца, пасаромяцца сваім падзеннем, і будзе ім вечная і непазбаўная ганьба. Пане магуцяў, які выпрабоўваеш праведніка, ты глядзіш на задумы і сэрца, прашу, каб я убачыў тваю помсту над імі, бо я адкрыў табе сваю справу. Спявайце Пану, праслаўляйце Пана, бо Пан уратаваў жыццё беднага ад рукі злачынцаў. Гэта Слова Божае. Дякуємо Пану Богу. Покликал Пана, и он почул мой голос. Покликал Пана, и он почул мой голос. Буду любить Тебе, Пане, мать моя, Пан моя скала и твердыня, и он мой збавца. Окликал Пана, и он почул мой голос.
от збавлення моего моя крепость. Покличу Пана годного хвали, и от ворогов моих вызволены буду. Покликав Пана, и он почул мой голос. Окружили меня хвали смерти, и потоки беззакония сполохали меня. Опляли меня путы пекельные, опередили меня пастки смерти. покликав Пана, и он почул мой голос. У своей недоли я покликав Пана, покликав моего Бога, и он почул мой голос со своей святыни, и плач мой дойшов до ягонных вушей. покликав Пана, И он почул мой голос. Хвала Тобі, слава Божає. хвала Тобі, слава Божає. Слави Твоє, Пані, єсть духом і життям. Ти маєш слави вічного життя. хвала Тобі, Слово Божає, Пан з вами. і з Духом Твоїм. Читание Святого Евангелия поводле Яна. Хвала Тобі, Пане. У той час юдеї знов узялі камяні, каб укамінаваць Єзуса. Але Єзус сказаў ім: «Шмат добрых учынкаў паказаў я вам ад Айца. За які з гэтых учынкаў хочаце камінаваць мяне?» Юдеі адказалі яму: «Не за добры учынак хочам укамінаваць цябе, а за блюзнерства і за тое, што ты, будучы чалавекам, робіш сябе Богам». Езус адказаў ім: «Ці не напісана ў законе вашам? Я сказаў, вы багі. Тыя, да каго было скіравана Слова Божае, названы багамі, а Пісання нельга парушыць. То чаму ж вы гаворыце таму, каго Айцец асвяціў і паслаў у свет, блюзнерыш, за тое, што я сказаў, я Сын Божы? Калі я не раблю справы Айца майго, не верьте мне. Аднак, калі раблю і не верыце мне, паверьце справам маім, каб пазналі і ведалі, што Айцец ува мне, а я ў ім». Тады яны зноў намагаліся схапіць яго, але ён ухіліўся ад рукі іхняй і пайшоў зноў за Ярдан, на месца, дзе спачатку хрысціў Ян, і заставаўся там. Многія прыйшлі да яго і казалі: «Ян не учыніў ніводнага цуду, але ўсё, што Ян казаў пра яго, было праўдай». І шмат хто паверыў там у яго. Гэта слова Пана. Хвала Тобі, Христе. Дорогие сестры, дорогие браты, я бачу, что вас як-то стало ще больш сьогодні. Я уже нават заподозрив,
што, можа, учора ксёндз Віталій пробаш ваш паслухаў, што я так выхваляю тут вашу парафію, што столькі людзей верных. Я думаю, можа, ён дзе наняў адкуль сёння, там, дзе з Астраўца, там, ці з Барун, прыедзьце, каб ужо біскуп у шоку, каб быў, што столькі народу Божага. Але я разумею, што это не так. Это ўсе свае тут. Так што ідуць далей вот нашыя рэкалекцыі, што другі дзень. Я сёння ездзіў таксама пасля абеда у вельмі прыгожую каплічку Паляны. І там такая на горачцы, такія могілкі, і вот драўляная каплічка цудоўная. Такія людзі светлыя, іх маленька там зусім. Там, можа, 6-7 там вот чалавек было, старенькія па большасці, ну, розных там узростаў, але па большасці людзі такія, пажылыя. Але так яны верна, так яны так служаць Богу, як могуць. Вот. І я разумею, што вот такімі людзьмі свет стаіць. Вот такімі людзьмі. Што можа яшчэ Бог глядзіць вот на такія каплічкі, на такія вот, хто пад крыжамі людзі моляцца, правда, і на войны глядзіць, і на гэтыя вот што робіцца, і думае, ну яшчэ, хай яшчэ пажывуць, яшчэ ёсць людзі на свеце. Вот у такіх каплічках, і вот і ў ашмянах, і то можа па вашай прычыне яшчэ свет можа стаіць, не згарэў яшчэ ў агні. Вот. А учора мы з вамі разважалі, я нагадаю, пра не вельмі вясёлыя рэчы, пра даволі смутныя рэчы. Што, аказваецца, як паглядзіш у Божым святле на душу сваю, на сэрца сваё, то акажацца, што яно нецэльнае. Вот няма ў ім гэтай такой, ну, навукова гэта называецца інтэгральнасці такой, каб яно цэласнае было, каб вот яно, як я рашыў, і вот каб так яно ўсё жыццё вот, трымалася, вот так. Не. А ў ім, аказваецца, у сэрцы нашым, у самой нашай прыродзе людской ёсць гэты глыбокі ўнутраны раскол, калецтва такое, духоўнае, што нам лягчэй зрабіць зло, чым схіліць сябе да добра. Што, каб зрабіць штосьці дрэннае, толькі волю сабе дай. Мы тут вчора смяяліся, што пусціць лейцы, вот так казалі. Конь дарогу знойдзе, вот так. А ён то знойдзе, але да добра не. А хутчэй за ўсё, што да зла, да таго, каб што-то на выварат зрабіць. Я вот не памятаю, ці я вам вчора вечарам расказваў пра наглага хлопца ў суде. Не расказваў? Это наш девиз, яго словы. Вот зараз я вам раскажу, і думаю, вы згодзіцеся. Это наш девиз. Мы яго адразу асудзім, гэтага хлопца, а потым падумаем яшчэ, ці яго асуджаць. Вот я вучыўся у юрыдычным факультэце ў Мінску, ў БДУ, ужо ксендзам будучы, і это вот факультэт, это, знаете, это постоянно практыкі, то ў прокуратуры, то ў суде, у розных там этих канторах юрыдычных. І, між іншым, вот, можа, пасля 3-го курса, я быў на практыцы ў суде Фрунзенскага района ў Мінску. І на розных этих пасяджэннях бываў. І як-то судзілі хлопца аднаго. Такі малалетка, такі вот, можа, яму 16, то ўжо было, конечно, яму. А ён сабраў такіх вот падшпаркаў, што іх яшчэ не судзілі, іх просто на камісію адправілі, паставілі на учет, вот такое. А ён ужо дасягнуў узроста, ужо яго ў суд судзілі. І мне вельмі запамяталася это. Што яны там рабілі? Яны вот шкоду рабілі, яны білі шыбы ў машынах, і з машын цягалі. Што там дрэнна ляжала? Інструменты, магнітолы, ну, рознае такое, вот, што ім там розум зварыў з машыны выцягнуць, вот яны такое рабілі, шкоду людзям.
І аказалася, што гэты хлопец, ён быў з такой даволі багатай сям'і. Даволі заможныя бацькі яго былі. І аказваецца, ён ні ў чым не меў адказу, яны яму і давалі ўсё, куплялі, што трэба, грошы меў на расходы там свае. Ну, але вот ім хацелася вот это такое, і ён іх падбіў, тых малодшых, і так вот яны это ўсё рабілі. І можаце сабе прадставіць вот пасяджэнне суда, яго судзілі, ён яшчэ такі малы, у клетку не садзілі, а так вот ён сядзеў, і яго да трыбункі такой вот паставілі, ну, ўжо будзеш адказваць, там, што суддзя будзе пытаць, будзеш адказваць. А суддзя ведала вот гэта з матэрыялаў справы, даведалася, што там бацькі такія заможныя, уплывовыя, ну, ім, відавочна, не ўдалося там як-то за эту справу замяць. Яны сядзяць у зале, чырвоныя, ну, позорна, што тут гаварыць, сына вот так судзяць за такія справы. А суддзі што-то захацелася пагаварыць. Это рэдка бывае, а вот захацелася з ім пагаварыць. І яна яго пытае, кажа: слухай, хлопец, а на што ты вот это рабіў? Я тут читаю, оказывается, табе і грошы давалі, і убранне куплялі, і ну все у тебе было. Чого ты лез у гэтыя машыны? А ён наглы. Можете себе прадставіць вот наглы. Вот весь вид яго, ён стаіць так падпёршыся, там ногу выпяціў, такі вот за этой трыбункай, у вочы ёй глядзіць, дерзка так вот глядзіць. Яна кажа: а на што ты, вот чаму ты это рабіў? А ён ёй адказвае: а вот так мне захацелася. Вот яго адказ такі: а вот так мне захацелася. І мы так як бы яго вот асудзім, правда? Што за наглы такі хлопец? Але разважаючы тое, пра што мы ўчора гаварылі, пра гэты наш унутраны раскол, пра тое, як мы выбіраем добро і зло. Ці мы, аглядаючыся на многае ў нашым жыцці, на многія нашы рашэнні, на многія нашыя паступкі якія-то, словы сказаныя, которых потым не вернеш ужо. Ці мы не падпішамся пад яго словамі гэтага хлопца? А чаму ты так зрабіў? А чаму ты так сказаў? А чаму ты вот так выбрала у жыцці сваім? Да вот мне так захацелася. І розум гаварыў: не трэба. І сэрца шаптала, дзе-то ўспаміналіся, можа, маміны словы, ці там каго-то, таткі разумнага, ці ксендза з касцёла. А вот у той момант, вот у гэты момант, вот мне так захацелася. І ўсё. І мы ўчора гаварылі, што святы Павел апостал са слязьмі пісаў сам пра сябе: няшчасны я чалавек. Я люблю добро, я хвалю добро, я цаню добро, заўважаю добро, умею аддзяліць добро ад зла, а паступаю часта дрэнна. Бедны я чалавек. Так. І я вам вчора абяцаў, што не будем мы над гэтым тут плакаць, вот, таму што сапраўды так можна дайсці да агромнага стрэса. Вот, зацюкаць можна сябе. Так уничижительно постоянно, что ну вот такие человек, что это зло, оно откуда-то знутры во мне лезе, это природа моя, вот она такая, что каб зрабіць зло, то только дай волю себе, разбэсціцца человек тут же, распустится. А каб зрабіць добро, это трэба заставлять себе, мотивировать себе, примушать себе, тягнуть себе, як вяроўкай, что это тяжко дается нам добро. И вот это можно дойти до депрессии, что вот такие недарэчны. И я вам казаў, что быть не можа, каб способа не было. Каб это мы так вот были покинутыя ў гэтым и все. И есть легкий способ.
абсолютно легкі. Каб не грызці сябе, каб не мучыцца вот гэтымі угрызеннями сумления, как не набирать у голову вот это вот, что это я тут поддался злу, а это грех надо мною, а что-то такое с моей душой. Каб гэтага не знать, каб вот этому стрессу не подвергаться, есть способ, каб з Библии, со Святого Писания, каб з касцёльнага жыцця брать только тое, что подобается. Я не буду вырывать, бо ксёндз Виталик прогонит меня. Вот как вырывать. Допустим, ты будуешься, там кредитов этих на голове, а яны на працы явно не доплачивают, явно не ценят, не так, як трэба, адносяцца, не так, як я заслугоўваю, а мало, а дети, а потребы. А тут вот Писание открыешь, а тут написано «не кради». Долой! А все остальное подобается. Вот все остальное я за. А тут это долой. Або пошукаем где-то у Біблії і абавязкова знойдзем, будзе написано «не чужалож». А калі іскра вспыхнула? Разумеете, про что я говорю? Вот, искра. Тут погасла искра, а до другой вспыхнула искра. Почуйте. Тут з этой жонкою постылой только сварки одни только, а она уже не такая, вот не тое все уже, не так, как это было. А тут искра вспыхнула, треба ляцеть, як на крылах. Тому что еще и найдем другую где-то цитату, что любовь от Бога. И человек похоть свою готовый любовью назвать тогда, что это любовь от Бога. Раз меня тягнет, это от Бога значит. А тут написано упарто «не чужалож». Бережи свое ложка, не иди в чужое, не шукай чужую, не иди до другого. Значит, эту сторонку долой. И бяры без стресса, без вот этой сгрызоты, бяры тое, что тебе отповедае. Это легкий, приемный способ. И атрымаешь у выніку файную религию, файную. Релігію без вимаганняў, без патрабаванняў, прыгожую. Мне многое нравится, скажешь, у религии. Вот зараз будут свинцонки, правда, это корзиночку прыгожить этими кружевами, мясы положить, как килбасы торчали по всей улице, идешь, все глядят. Явно католик, это верующий человек. Вот. А там, допустим, святы Божого нараджэння были, елочки, декорация, коленды спявают, а у хаце стол накрыешь, гости, всех на мило здоровье, понимаете, все. Религия, файная религия. А вот эти сторонки, долой их, что яны там что-то не так, вот эти заповеди, вот это все. Это можно створить такую файную религию. Религию без покаяния, без сгрызоты этой, без боротьбы, не треба. Долой стресс, долой вот эту депрессию, долой вот это все, что ты сам себе там что-то от себе потребуешь вечно, незадоволены, все нечто шукать треба, кожный год все слухай реколекции эти. А там вёсочки этой, с поселка, и вот бачно, что вот его студент, там сынок это, да, там ці дочушка,
Она уже модная, уже такая ностальгичная, мінская, все апранута. Мамка, папка стараются, каб яна не горш за людей была. Все. А это тата приехал, и он тут, и он свой сярод своих, и он апрануты удобно, кепку надвинул, усы наставил. Ну, таки настоящий человек. Вот. Але ён там выглядае неарганічна, не модна. Этыя яйкі ён вязе, разумееце, шпагацікам завязаў, каб вот удобна было. І эты хлопец, яны саромеюцца яго. Саромеюцца. Таму што ён чужды там. Вот, у гэтым вот всім бляску, у гэтым шуме, это сталічна. А ён такі просты чалавек. І ім бы хацелася, каб гэтыя яйкі, каб гэтыя вот сала, гэтыя закаткі, каб яны як-то так у халадзільніку апынуліся самі сабой. А гэты татка, каб быў там где-то, каб гадаваў эту жывёлу, гэтыя яечкі збіраў, вот это вот, каб ён там. Вот. А ён прыедзе і пачынае лезці. Разумееце слово якое? Лезці пачынае. З пытаннямі, са сваімі павучэннямі, як жыць, што рабіць, з кім дружыць, а з кім не дружыць. Ну ён ж татка, як ён будзе? Маўчаць будзе сядзець. Ён ж павінен сказаць, это ж яго дзіця, ці яго ўнук, ці яго ўнучка. Ён ж не можа так проста. Вот это касцёл так часамі выглядае. Касцёл святы так часамі выглядае. Што як дае касцёл гэтыя яйкі, сланіну і закаткі, так это добра браць это. Каб шлюб быў прыгожы, каб пахрысціць, каб аж сцены трасліся, арганы гралі. Вот это да. А калі касцёл пачынае лезці да нас з гэтымі запаведзямі, што в нядзелю ідзі, у пятніцу пасціся, з тым спі, з гэтым не спі, это рабі, а тое не рабі. Ён надаядае просто, скучно становится с таким. Вот. Хочется праздника, свята хочется, а тут з гэтым вот усім. Это способ, это легкий способ. Каб вот эту нашу, вот это успокоить, каб не глядеть глубоко, поверхностно вот так жить. Все. Праблема ў тым, што ў нас ёсць у душы струна. Які-то камертон. Ну, хто вот музыкі, знаеце, што камертон вот это, ён, ну, яго не падманеш. Камертон, ён дае чысты, роўны гук, і вот ад яго трэба настройвацца, ад камертона гэтага. Эта струна, она где-то внутры. Вот там же, на той глубине, где это раскол, природы нашей, вот там же и эта струна. И она реагирует на шчырасць. И она адчувае фальш. И она беспамылкова адчувае, что это не то и не так. Можешь повырывать сторонки Библии, а душа не будзе прызнаваць яе святой книгой. Вот такую обгрызенную Библию не будзе прызнаваць за Библию. Это не то. Не трэба это мне. Душа будзе гаварыць, калі дойдзе до голоса, калі яе не заглушыць эту. Чым яе можна заглушыць? Можна заглушыць. Рознымі там рэчывамі, алкагалем, распустаю, вот таким жыццём буйным на всю катушку. Можна душу уціхамірыць, забіць яе поўнасцю, можна. Але як яна где-то дойдзе до голосу, яна будзе казаць, гэта вот такая з павырыванымі сторонкамі, дзе з 10 запаведзяў асталося 7, ці там 9, а можа толькі одна якая-нибудь. Это не рэлігія, это не культ Бога, это не тое, што мне трэба. Душу не обманешь. Это дасть толькі краткасрочнае задавальненне, на кароткі тэрмін. Можа на гады якія-то, але не назаўсёды. Для ўсяго на гэтым свеце свая энергія, свая сіла. Свая. Гэтыя
люстры вашыя, іх не будзем паліваць там аліваю і думаць, вот, што як гэтыя свечкі на алтары, там яны ж гараць з воска. То лі колькі хочаш воск на эту люстру. Яна ад электрычнасці працуе, яна не разумее, што ты на яе воск льеш гары. Не для мяне. Моя машина, допустим, любіць бензин, а я люблю котлеты. І калі я пачну у бензобак котлеты піхаць, добра не будзе. А мы кажам, вот я там, ой, я кино поглядзеў, я музыку послухаў, вот это такое для души маёй, такі отдых прямо быў. Для психікі, напэўна, отдых. Трэба і добрае кіно паглядзець, такое-то хорошае, такое цікаўнае. Напэўна, і музыку добрую слухаць. Толькі душа не есць гэтага. Психіка аддыхае. Паедзеце, зараз будуць, вот май, пачнецца цяпло, куды-то на рэчку, там, ці на дачы, ці куды-то на вёску, там, да дзядоў, шашлыкі жараць, дым карамыслам. Кажуць, ах, як мы душэўна аддыхнулі там. Душа не отдыхала, психика отдыхала, тело отдыхало, расслабился человек. А душа не есть шашлыков, души Бога подавай. Бога, толькі Бога хоча душа, толькі аднаго, толькі Бога, Яго слова, Яго праўду, Яго добро, толькі гэта душы трэба. А іначай яна млее, яна падае, яна голодная. Душа нашая. Не заменишь каким-то эрзацам Божие Слово. Ничим. И первый вот этот симптом, доктары распознают хворобы по симптомах, бачат, что робится с человеком, распытают, анамнез соберут, ага, вот, значит, это у тебя вот так и так, ну, явно у тебя вот такая хвороба. Так вот, коли человеку становится все ровно, коли он кажа, это прорывается у гаворцы, да мне все ровно, там, вот это, ці то, якая там розница, вот это значит, с душою что-то не так. Души становится, значит, дрэнна, душа голодае, души трэба Слово Божие читать, души трэба молитва, души трэба быть с верующими людьми, у этой атмосферы костельной, вот это души трэба, а иначе яна, все, млее, затихая, уже голоса нема ніякого, все, беда. И сегодня вот так вышло, что мы поговорили про этот легкий способ. Ну, а уже завтра будем казать про сапраўдны способ, про то, что по-нашему. Бо это не для нас, вот это вырывать с Библии сторонки и, быть может, там голосовать, что давайте наше черненькое теперь назовем беленьким, это не для нас, бо мы-то знаем, что у нас душа есть, сердце не обманешь. Але есть способ сапраўдны, каб вот с гэтым нашим расколом, с этой инерцией зла, якая гоніць нас часамі уперад, каб спраўляцца, каб даць раду. Ёсць спосаб, костельны, рэлігійны спосаб. Вот. І завтра вас запрашаю ўсіх, каб прыйсці і разважым тады разам вот это все, эту правду. Уже обещаю, что не буду потом еще на один день откладывать, что уже завтра все таямницы уже, что сам знаю, то вам открою. Може, не все знаю, але уже что знаю, то скрывать не буду от вас. Дякую вам. Амен. Божа заповідь. У святы час, калі Езус прыносіць нам збаўленне, узнясем до Бога Айца наши просьбы. Молимся за христиан, каб своим жыццём яны пашыралі сярод людзей веру ў Христа. Цябе просім. Вислухай нас, Пане.
Молімся за тых, хто мае ўладу, каб яны адкрывалі дзверы сваіх краін Христу. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за прыгнечаных і няшчасных, каб у крыжы Пана яны шукалі паратунак і надзею. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за душы, якія церпяць у чыстцы, каб Езус прыняў іх у сваё валадарства. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за ўсіх памерлых, молімся за памерлых з нашых сем'яў, за памерлых нашых блізкіх, можа, сяброў. Таксама молімся за ўсіх, за каго ахвяруецца гэта святая імша, за нядзельскага Юзафа, якога ўспамінаем у 30-й дзень пасля яго смерці. Молімся за балінскага Эдуарда, якога ўспамінаем у 18-ю гадзіну пасля яго смерці. Няхай усемагутны Бог прыме іх душы ў сваё валадарства. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за нас саміх, каб мы жылі ў згодзе з роднымі і суседзямі. Цябе просім. Всемагутны Божа, прымі нашыя шчырыя малітвы, якія з надзеяю узносім да Цябе, праз Хрыста, Пана нашага. Амен. Славлёны Ты, Пане Боже, сусвету, бо дзякуючы Твоей шчодрасці. Jezu Chryście, Zbawca miły, Благословляй. jak jagniątka, Ty cierpliwy. Славлёны Ты, Пане Боже, сусвету, бо дзякуючы Твоей шчодрасці мы атрымалі віно Твой вінаграднай лазы працы рук людскіх ахвяруючы, каб яно сталася для нас духоўным напоем. Благословлёны Ты, Боже, цяпер і навекі. Прымі нас, Пане Боже, перед Табой. Наши програшені, дик заплач жачала веча, грех Твой, Пана, так скалечив. Глянь же, як Бог милосердний. Кайся, кайся, грешний і мізерний. Маліцеся, браты і сёстры, каб маю і вашую ахвяру прыняў Пан, Бог усемагутны. Нехай Пан Бог прийме ахвяру з рук Твоїх на прославлення і хвалу ім'я Свого, а так само на користь нам і всьому Костьолу Святому. Міласердны Божа, дай нам заўсёды годна стаяць пры Тваім алтары і Табе служыць, каб праз удзел у найсвяцейшай ахвяры маглі мы атрымаць збаўленне праз Хрыста, Пана нашага. Пан з вамі, І з Духом Твоїм у гору сэрцы узносим їх до Пана. падзякуем Пану Богу нашаму. Годна гэта і справедліва. Сапраўды, годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Пане, святы Ойча, усемагутны, вечны Божа, Ты праз муку Твайго Сына даў збаўленне ўсяму свету, які, дзякуючы за ласку адкуплення, праслаўляе Тваю веліч. Бо на крыжы адбыўся суд над грахамі свету, і заззяла моц Хрыста укрыжаванага. Таму з анёламі і з усімі святымі мы праслаўляем Цябе, разам з імі усклікаючы. Святый, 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 Пан Бог усемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей, Хосанна на вышинях,
Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці. Таму просім Цябе, асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. Ён, калі добравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры узяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обвящаем смерть Твою, Пане Езу, вызнаем Твое воскресение и чакаем Твоего прыйсця ў хвале. Успамінаючы смерці з мёртвых паўстання Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой рассеяны па ўсім свеце, удасканалі яго ў любові разам з папам нашым Львом, біскупам нашым Уладзімірам, прысутным сярод нас біскупам Андрэем і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, пра Юзефа, Эдуарда і пра ўсіх, хто ў Твою ласцы дышоў з гэтага свету, і дазволім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святым Юзефам яе абраннікам, са святымі апосталамі, са святым Міхалам Арханёлам і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі і мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго Езуса Хрыста. Праз Хрыста, з Христом і ў Христе, Табе, Божа Ойча ўсемагутны, у єдності Духа Святого, уся пашана і хвала, праз усе веки вечные. Амен. Молимся да Айца Небесного, як навучил нас наш Пан Иисус Христос. Ойча наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земли. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не уводь нас у спокусу, але збав нас от злога. Просим Тебе, Пане, збав нас от усяго злога, дай ласкаво супокой у дни нашие, да поможи нам у милосердности Твоей, каб мы были заўсёды вольныя от граху и захаваныя от усялякага неспокою, чакали спаўнення шчаслівай надзеі
і прыйсця збаўцы нашага, Езуса Христа. Бо Твое владарство и моц и хвала навеки. Пане Езу Христе, Ты сказав апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грахи наши, але на веру Костела Твоего, и будь ласкавы згодна с Твоей волей одарить Его супокоем и едностью, які живеш и владарыш на веки вечные. Амин. Супокой Пана няхай заўсёды будзе з вами. И с Духом Твоим. Передайте ближнему знак супокою. Баранку Божий, який береш Для на поєднання тіла себе і крові Пана грехи нашого Єсуса Христа. свету, змилуйся над Маючи випитися життя нами. вічного. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, одари нас упокоем. Вось баранак Божий, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благословленные, покликанные на вечеру ягоную. Пане, я не варты, каб ты увайшоў да мяне, але скажи толькі слова, і будзе аздароўлена душа моя. О саде оливный, як твой вид мне дивный, в образ сумный бачу, Иисус, Бог мой, плача, под кривавый проливае боль и страх его стискае. Ах, Иисус, стал
стомлений змаганням, в учні засинають, збавцю покидають, здрадник надиходить, жаўнераў приводить, поцалункам свайго пана выдае на катаванне. Ах, Езу мой пане, скуты кайданами, поцалункам свайго пана выдае на катаванне. Ах, Езу мой пане, скуты кайданами, не судом Пилата збавца быў распяты, смерть прыняў у муках, зведаў ганьбу і смутак. Мої учинки то зробили, до крижа його прибили, а не терпів невинно за моє провини. Мої учинки то зробили, до крижа його прибили, он терпів овинно за моє провини. Молімся. Ойча ласкавы, няхай заўсёды ахоўвае нас прыняты сакрамент і сцеражэ нас ад усялякае шкоды праз Хрыста Пана нашага. Вялікі дзякуй вам усім за супольную малітву падчас гэтай святой імшы. Адразу пасля благаславлення я толькі памяняю шаты і адразу пачнем набажэнства крыжовага шляху. Зразумела, што это доўжыцца, што это многія пасля работы, але сёння пятніца і варта крыху труда сабе таксама задаць такога духоўнага, таму што пан Езус не адну гадзіну на крыжы вісеў. Таму і мы яму сёння у пятніцу Вялікага посту будзем з ім разам ісці слядамі яго мукі, каб нам за душы нашыя прынесці Богу ачышчэнне. Прыміце цяпер Божае благаслаўленне. Пан з вамі. І з духам тваім. Няхай імя Пана будзе благаслаўлёна.
теперь и навеки. Дапамога наша у імені Пана. Які створив зема і землю. Няхай благословить вас Бог усемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Амен. Ідіть у супокої Христа. Дякуєм Пану Богу. Крижу Христовий будь же привітаний, і навіки все будь ушанований. Де влада світу Христос Бог, смерть і шатана перемог. Де влада світу Христос